Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Выстава гігантаў палёў, спаборніцтвы завадчан і зорны канцэрт. Гомель адзначае дзень машынабудаўніка. Грамадзянская ініцыятыва на Брагіншчыне. У вёсцы Тэльман адкрылі абноўлены парк Вішнявецкіх. Каштоўная знаходка. Пры будаўніцтве дамбы пад Гомелем былі знойдзены старажытныя дубы. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Выстава гігантаў палёў, спаборніцтвы завадчан і зорны канцэрт. Гомель адзначае дзень машынабудаўніка. У горадзе над Сожам гэта прафесійнае свята, непасрэдна звязана з работай прадпрыемства «Гомсельмаш». Гэты буйны завод з'яўляецца цэнтральным звяном машынабудаўнічай галіны абласнога цэнтра, а яго пляцоўкі ключавым элементам свята. Аб людзях, тэхніцы і добрым настроі глядзіце ў сюжэце Алесі Заяц. Гомельскі флагман падрыхтаваў для гараджан і гасцей насычаную праграму. Адкрылі святочную раніцу спартыўныя спаборніцтвы на завадскім стадыёне. Удзельнік каманды ўпраўлення галоўнага тэхнолага Михаил Кузняцоў запэўніў, гомсельмашаўцы не толькі ў трендах машынабудавання, але і са спортом на «ты». Команда образовалась около 3 лет назад, всегда в призовой тройке. Сегодня пришли тоже за победой. В финале играем с командой корпуса сварки и окраски. Всем хорошего настроения и с праздником. Цырымонію адкрыцця ўрачыстасці папярэдзіла шэсце моладзі холдынгу ў суправаджэнні барабаннага гурту з Віцебска. Дарэчы, работнікі ва ўзросце да 35 гадоў складаюць каля чвэрці калектыву прадпрыемства. Для іх адаптацыі і замацавання створаны ўсе неабходныя умовы і працоўныя дынастыі сельмашаўцаў, таму нагляднае пацвярджэнне. Звание «Почетный гомсельмашевец» существует на предприятии уже много-много лет. И я хочу сказать, что это звание является еще одной ступенькой на пути к заслуженному работнику Гомсельмаша. И это важный этап в воспитательном таком моменте, когда новое поколение, молодежь, которая приходит сейчас, оно должно видеть, на кого им ориентироваться. Павіншаваць завадчан спяшаліся іх кіраўнікі, калегі і знаёмыя. Сярод асаблівых момантаў свята узнагароджання лепшых супрацоўнікаў, а таксама аб'яўлення ўладальнікаў ганаровых званняў. На заводе я работаю уже 17 лет. Обязанность моя наводить красоту на нашем заводе, чтобы было все красиво и вокруг, везде радовать людей, чтобы они сидели в чистых кабинетах, чтобы в цехах был всегда порядок. Очень приятно получить грамоту от Министерства промышленности в наш праздник День машиностроителя. Спасибо большое, что ценят наш труд. Смачны гандаль, конкурсы, праца дзіцячых гульнявых зон і, вядома, выстава камбайнаў. Дзень машынабудаўніка для завадчан і жыхароў горада ў цэлым – адно з любімых свят, якое з нецярпеннем чакаюць з года ў год. Настроение шикарное, да, ощущение праздника есть, очень много развлечений, большие машины, развлечения для детей. Поздравляем с Днем машиностроителя работников, всех гомельчан. Я 20 лет проработал на Гомсельмаше. А вы? А я где-то тоже так. Начинала с токаря, потом за складом, диспетчером, старшим диспетчером. Наша гордость вот стоит рядом, поэтому нам очень нравится посмотреть, пройтись, хотя мы уже не работаем, но постоянно ждем этого праздника. На сёння калектыў прадпрыемства налічвае каля 14 тысяч чалавек. Усе яны адна вялікая сям'я, аб'яднаная адзінай мэтай. Менавіта іх праца ляжыць у аснове магутнай тэхнікі, якая праслаўляе нашу краіну далёка за яе межамі, а таксама забяспечвае харчовую бяспеку дзяржавы. Алеся Заяц, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель». 95-гадовы юбілей адзначае Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны. Адзін з старажытнейшых ВНУ краіны прайшоў шлях ад педагагічнага інстытута да буйнога навукова-адукацыйнага цэнтра. Сёння тут ствараюць будучыню каля 8,5 тысяч студэнтаў, а падрыхтоўку кадраў высокага класа забяспечваюць 480 педагогаў. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. 95 гадоў гісторыя універсітэта складаецца з тысяч асабістых гісторый, студэнтаў і тых, хто аддаў яму значную частку жыцця. Інна Бабына – адна з іх, і яна мае асаблівы двайны статус. Яна не проста выкладчык з 27-гадовым стажам, але і выпускніца Альма-Матер. Это университет, который чтит традиции, поддерживает те начинания, которые, на самом деле, наши еще учителя заложили. Мы молодые преподаватели, те, которые их сменили,
или стремимся те же традиции развивать и их укреплять. Получалось ездить и в командировки интересные, там, где я смогла и какие-то деловые контакты установить, и в целом даже познакомиться с странами. В частности, мне даже удалось когда-то съездить в Японию. И это вот впечатление, которое у меня осталось на долгие времена, и это, в общем-то, возможности, которые были даны университетом. Матвей Самойленко на эканамічным факультэце вучыцца 4 гады, але ўжо ўпэўнены, з выбарам не памыліўся. Выбирал, исходя из конкурирующих универов других, а также из того, что мне надо для жизни. И выбор пал на Скорину, на специальность бизнес-администрирования. Очень рад, что сюда поступил, очень нравятся преподаватели, они учат нас, с трепетом к нам относятся. После выпуска, конечно, да, буду скучать по учебным временам, по этой студенческой жизни. Святкаванне юбілею адзначылі ў грамадска-культурным цэнтры. Тут адкрылася выстава дасягненняў усіх 11 факультэтаў, адбылося ўзнагароджанне лепшых супрацоўнікаў, а святочны канцэрт аб'яднаў некалькі пакаленняў выкладчыкаў, студэнтаў і выпускнікоў. Цель наша и миссия одна – подготовка высококвалифицированных кадров, подготовка патриотов для экономики нашей страны и для того, чтобы они работали на различных направлениях. Это основная задача. Она разбивается на подзадачи, начиная от совершенствования образовательного процесса, совершенствования материально-технической базы, лабораторной базы, совершенствования кадровой подготовки. По всем этим направлениям у нас есть планы, и мы работаем. Аўтарытэт універсітэта прызнаны не толькі ў краіне, дзе ён займае другую пазіцыю сярод ВНУ, але і за мяжой. Он является по праву и заслужил уже среди высших учебных заведений нашей страны лидирующие позиции. Он отмечается хорошими показателями в международных рейтингах среди высших учебных заведений. Здесь также развивается наука. Университет плотно сотрудничает с ближним и дальним зарубежьем. С Китайской Народной Республикой заключено соглашение о вузовском образовании, когда студенты колледжа Китая приезжают к нам сюда, в Гомель, получать высшее образование. Это только одни из примеров, которые подчеркивают, насколько развита система высшего образования, и конкретно Гомельский государственный университет Франциска Скорыны. 95 гадоў – гэта не толькі багатая гісторыя, але і дынамічнае сучаснае развіццё. ГДУ імя Франциска Скорыны працягвае рух наперад, рыхтуючы спецыялістаў для будучыні краіны. Дар'я Дрожа, Юлія Масціч, Ігор Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Убачыць гісторыю на ўласныя вочы. Гомельшчына і Чалябінская вобласць дамовіліся аб арганізацыі сумесных тураў. Заключанае пагадненне стала вынікам Гомельскага эканамічнага форума. Адзін з галоўных кірункаў – ваенна-патрыятычны турызм. Падрабязнасці раскажуць нашы карэспандэнты. Рукі сцябліны цягнуцца ў гору. Менавіта з гэтых слоў і пачынаецца турыстычны маршрут, прапанаваны калегам з Челябінска. Самае сэрца абласнога цэнтра – гэта не толькі прыгожы пейзаж, але і сапраўдны урок гісторыі, на кожным кроку якога рэальныя жудасныя факты военнага лихолетия. Здесь явственно проступает как раз вот эта тема уничтожения огромного количества людей. Та система оккупационного режима и те варварское, по сути дела, отношение и к военнопленным, и к просто жителям. В общем-то, об этом надо знать, об этом надо помнить, чтобы это никогда не повторилось. Менавіта гэта і паслужыла нараджэнню ідэі аб тым, што месцы памяці Гомельшчыны патрэбна наведаць не толькі жыхарам нашага рэгіёна. Челябінская вобласць зацікавілася дадзеным маршрутам. У межах пагаднення плануецца сфарміраваць групы школьнікаў, якія ў бліжэйшы час адправяцца ў гістарычнае падарожжа. Мы обсудили еще такие моменты о трансграничных маршрутах. Непосредственно в будущем, если я уверен, что это станет популярным направлением для челябинских туристов, популярным направлением для гомельских туристов. Впоследствии у нас же все-таки есть аэропорт, и я думаю, что в будущем решится, надеюсь, решится вопрос о том, чтобы прямые рейсы летали из города Гомеля в Челябинск и наоборот. Каб зацікавіць падрастаючае пакаленне, шукаюць новыя падыходы. Так, да прыкладу, на партызанскай крынічцы арганізавалі квесты, інтэрактыўныя пляцоўкі, каб асновы гістарычнага мінулага пазнаваліся праз гульню.
Было бы странно не воспользоваться такой обширной территорией, такими потрясающими декорациями аутентичными. Те же самые прятки можно обыграть под поиск диверсантов, партизан. Соответственно, обычная игра становится чем-то более увлекательным и насыщенным. Более того, буквально каждое, в общем-то, задание имеет свою историческую подоплеку. Прежде чем объяснить условия, мы рассказываем, чем это аргументировано. Акрамя гэтага, у планах челябінцаў пазнаёміцца з культурнай спадчынай вобласці, пры гэтым расійскі рэгіён прыадкрывае і свой турыстычны патэнцыял. І менавіта гэта становіцца новым вітком развіцця ўзаемаадносін. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Каб ведаць законы, юрыстам быць не абавязкова. Беларускія бібліятэкі ўжо больш за 2 дзесяцігоддзі з'яўляюцца цэнтрам доступу да прававой інфармацыі і камунікацыі па пытаннях права. Прычым першы такі інфацэнтр у нашай краіне быў створаны менавіта ў Гомелі 25 гадоў таму. З гэтай нагоды у палацы Румянцевых і Паскевічаў адбыўся круглы стол з удзелам першых намеснікаў міністраў культуры і юстыцыі Рэспублікі Беларусь. У асветніцкую тэму ўнікала і Ірына Драбышэўская. Так, если хотите, я вам могу его распечатать. Да, распечатайте мне, пожалуйста. Якой вышыні по закону павінен быць тын на дачы і ці трэба плаціць падаткі з продажу лясных грыбоў? Такія пытанні ў топе інтарэсаў беларускіх пенсіянераў. Менавіта яны частыя наведвальнікі цэнтраў прававой інфармацыі. Вядома, можна пайсці за кансультацыяй да юрыста, але многія беларусы аддаюць перавагу асабістай прававой грамотности. Сегодня мы в ПЦПИ обеспечиваем свободный доступ каждому читателю к таким правовым базам, как «Эталон», «Эталон онлайн» и «Эталон стандарт». Любой желающий может прийти в библиотеку, ознакомиться с текстом любого правового акта. Это не интернет-база. Это государственная база, которая ежедневно обновляется, где можно получить актуальную, достоверную информацию. До речі, першы ў краіне цэнтр прававой інфармацыі адкрыўся менавіта ў Гомелі яшчэ ў 2000 годзе на базе Гомельскай абласной бібліятэкі імя Леніна. Тады яшчэ пачынаючы юрыст Евгения Майсейкіна асабіста ўдзельнічала ў этапе зараджэння інфацэнтра. На тот момент не было таких возможностей, как сегодня, получать информацию из различных источников, включая интернет. И поэтому юрисконсульты работали с большими объемами периодических печатных изданий, которые содержали нормативно-правовые акты. Было сложно отслеживать вновь принятые нормативно-правовые акты, изменения в правовые акты. И поэтому для меня самой мой труд был облегчен, когда был открыт первый у нас в республике публичный центр правовой информации. Он был очень популярен среди и профессионалов, и просто граждан. Я даже не могла предположить, что спустя некоторое время я возглавлю филиал Национального центра законодательства и правовой информации, который является одним из инициаторов проекта «Публичные центры правовой информации». На гэты момент у Беларусі ўжо працуе 620 цэнтраў прававой інфармацыі, больш за палову з іх знаходзіцца ў сельскай мясцовасці. Сервіс карыстаецца вялікім попытам, у цэлым за год налічваецца больш за 120 тысяч зваротаў. Тэму мадэрнізацыі паслугі абмеркавалі за круглым сталом. У Гомель з'ехаліся прадстаўнікі міністэрстваў культуры і юстыцыі, Нацыянальнай бібліятэкі краіны і прадстаўнікі публічных цэнтраў правовой інфармацыі. Да пляцоўкі дыстанцыйна падключыліся і эксперты з России, якія падзяліліся сваім вопытам. Это важное направление работы библиотек нашей страны в вопросах обеспечения правового воспитания и правового просвещения наших граждан. Такая практика в последние годы набирает популярность, когда на базе публичных центров правовой информации организовываются встречи представителей государственных органов, общественных объединений с гражданами по обсуждению тех или иных актуальных вопросов. Достаточно высокая активность наших людей была при всенародном обсуждении проекта изменений в Конституцию, которые были приняты на референдуме в 2022 году. Там было более 9 тысяч предложений граждан, которые внимательно изучали членами специально созданной экспертной комиссии. На базе цэнтраў правовой інфармацыі сёння праходзяць дыялогавыя пляцоўкі, дзе работнікі юстыцыі расказваюць аб новаўвядзеннях у заканадаўстве, прымаюць да ўвагі і прапановы людзей наконт унясення паправак у заканадаўчыя акты. Гэта яшчэ раз даказвае, што ўсё больш беларусаў аддае перавагу прававой грамотнасці. Ірына Драбышэўская, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».
У вёсцы Сеўрукі пад Гомелем пры будаўніцтве дамбы на рацэ Сош была знойдзена каштоўная знаходка – дзесятак мораных дубоў, якім па ацэнцы спецыялістаў далёка за 1000 гадоў. Падрабязнасці з места падзей у нашым наступным матэрыяле. Мораны дуб – гэта унікальны матэрыял. Для яго стварэння прыродзе неабходна 1000 гадоў. Дрэва здабываюць з глыбіні рэк і балот у тых месцах, дзе яно расце дзесяткі стагоддзяў. У выніку змены рэчышча і размыву берага, на якім расла шырокая дубрава, магутныя расліны апынуліся пад тоўшай вады. І ўжо глыбока на дне, дзякуючы наяўнасці ў сваім складзе дубільных рэчываў, яны жылі 1000 гадоў пад вадой. Это природный, это экологически очень безупречный материал. И он на клеточном уровне абсолютно безупречен. У него огромный культурно-исторический потенциал. Имеет огромную цветовую гамму. В нем сочетаются цвета всех видов ценнейшей древесины. И в то же время нет ни одного ствола одинакового материала. Полностью нет. Калі нарыхтоўка звычайнай драўніны, будь гэта ігліца, бяроза або бакаут, звычайны аперацыйны працэс, то ў выпадку з натуральным мораным дубам працэс складаны, працаёмкі і кваліфікуецца як здабыча прыроднага рэсурсу. Дрэва трэба на дне падрыхтаваць да ўздыму. Затым, выкарыстоўваючы сур'ёзную тэхніку або механізмы, падняць шматтонную здабычу, прытым вага дуба можа дасягаць 20 тонн. Наперадзе самае цяжкае катаванне, захаванне і якасная сушка. Мораны дуб – ідэальны выбар для розных галін прамысловасці, будаўніцтва або мастацтва. Віктор Расолаў не па чутках ведае, што такое працаваць з дрэвам, таму што калісьці сам навучаў будучых майстроў гэтага рамяства. Я сейчас вот занимаюсь больше раньше ложками, ковши, там ладьи. Сейчас я уже перешел на мелкую пластику. Насколько я знаю, мореный дуб материал довольно податливый, но там есть один недостаток. Он когда лежит в реке, там он же потрескан, как правило. В трещины забивается песок и очень быстро садится, любой инструмент. Но бывают куски цельные, там он довольно податливый материал. Режется во всех направлениях, пластичный, полируется хорошо. Гомельская вобласць з яе балотамі і шматлікімі рэкамі багатая на гэты вельмі далікатны матэрыял, але праца з магутным дрэвам патрабуе павышанай павагі і не трывае некваліфікаванага падыходу, які можа прывесці да вельмі адчувальных фінансавых страт. Михаил Синицын, Валерий Гапанько, телерадыёкампанія «Гомель». Тэатралізаваны паказ на шматфункцыянальнай сцэне з глядзельнай залай пад шатамі векавых дубоў. Праект «Вішнявецкая рапсодыя» – адзін з 19 пераможцаў конкурсу грамадзянскіх ініцыятыў бягучага года, што праводзіцца Гомельскай абласной асацыяцыяй мясцовых саветаў дэпутатаў сумесна з абласным саветам дэпутатаў. На ўрачыстым адкрыцці абноўленага парку вёскі Тельман, што непадалёку ад Брагіна, пабывала і наша здымачная група. Калі гісторыя вёскі мае карані, што адыходзяць у глыб стагоддзяў, ці магчыма супрацьстаяць жаданню даследаваць, асэнсоўваць, а пасля папулярызоўваць сваю малую радзіму. Для мясцовых жыхароў наяўнасць рэшткаў сцяны замка Вішнявецкіх і каменя кахання ў вёсцы Тельман сталі важкім аргументам на карысць абароны унікальнага праекта «Вішнявецкая рапсодыя», вынік якой – добраўпарадкаванне паркавай зоны. Когда мы начинали работать, здесь был маленький клочок земли, на котором мы собирались поставить скамейки. Но чем больше мы сюда приходили, тем больше шире раскрывалась площадка. И стало понятно, что нам нужен выход и к берегу, и пошире здесь открыть всю зону. И вот сегодня мы уже можем видеть результат труда всего района, не только Маликовского сельского совета, Тельмана. Здесь принимали участие много людей. Очень популярно стало место. Вот сегодня открытие, но уже наслышанные люди посещают его даже в процессе работы. Надеемся, что это место будет востребовано, и здесь будут звучать разговоры о любви, верности. У Тельмане аб'ядналі мінулае і сучаснае. Легенду аб каханні Лжэдзімітрыя і Марыны Мнішак увасобілі ў канкрэтную справу, у абноўлены парк, які можна выкарыстоўваць як месца для правядзення культурных, спартыўных і іншых мерапрыемстваў, у тым ліку і сямейных. Падчас вяселля маладыя, акрамя дотыку да легендарнага каменя кахання, змогуць павесіць замочак на сучасную арку. І легенду падтрымаюць, і гістарычную каштоўнасць гэтага месца не парушаць. В этом году, в год благоустройства, гражданские инициативы, они, наверное, засверкали по-новому, либо приобрели какое-то новое значение. И это очень важно, потому что, во-первых, государство направляет большое финансирование на разные серьезные большие проекты. А мы, граждане, активные люди, неравнодушные,
должны заниматься теми вопросами, которые касаются, небольшими, местного значения. И особенно радует душу и сердце, когда это проекты касаются истории, патриотического воспитания. Крайне важно сегодня подставлять плечо государству и все, что мы можем сделать сами, выполнять. Цяпер кожны ў Тэльмане ведае, у справе добраўпарадкавання запаветнай тэрыторыі ёсць і частинка яго працы. Акрамя таго, мясцовыя жыхары ўпэўнены, пляцоўка старажытнага парка пастаянна будзе паляпшацца, а старонкі летапісу вёскі, што раней мела назвы «Двор гарадзішча» і «Гарадзішча», будуць папаўняцца новымі звесткамі. На данный момент мы обращаемся ко всем, у кого есть старинные фотографии именно парка в Тельмане, старинных зданий в Тельмане. Кроме стены, остатков стены ничего не осталось. А мы хотим создать летопись. Недавно мы бросили клич в интернет, и уже мне прислали одну фотографию. Это, правда, фотография 60-х годов, конца 50-х, начала 60-х. И мы видим старинный дом, в котором когда-то жила прислуга князей. Як будуць развівацца падзеі ў Тэльмане далей, пакажа час. А пакуль мясцовая дзятва з задавальненнем асэнсоўвае падзеі гістарычнай драмы «Барыс Гадуноў» на сцэне пад адкрытым небам. Бо тут дарослыя паклапаціліся аб тым, каб жыццё на малой радзіме было камфортным і цікавым. Алена Траценко, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Брагінскага раёна. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синіцын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.